Вітаю вас, паважаныя гледачы! Сёння я, Сергей Беспалаў, з медыакаманды Каардынацыйнай рады, завітаў у госці да кандыдата ў прэзідэнты Беларусі 2010 года, дэлегата Каардынацыйнай рады і лідара фракцыі «Наша справа» Віталя Рымашэўскага, каб задаць яму некаторыя пытанні і бліжэй пазнаёміць дэлегата з беларусамі. Абавязкова падпішыцеся на канал Каардынацыйнай рады і націсніце падабайку, каб як мага болей людзей паглядзела гэта інтэрв'ю. Маё першае пытанне: якія асноўныя планы ў Каардынацыйнай радзе ў фракцыі «Наша справа» і асабіста ў вас на гэтыя 2 гады? У бліжэйшыя паўгады фракцыя «Наша справа» ставіць перад сабой 3 асноўныя прыярытэты. Першае – гэта арганізацыя слуханняў па санкцыях, таму што, безумоўна, нам трэба дапамагаць еўрапейскаму звязу і міжнародным партнёрам адрозніваць тыя санкцыі, которые сапраўды дзейсныя супраць рэжыма Лукашенка, ад тых санкцый, которые перадусім наносяць шкоду самім беларусам. Ну, напрыклад, абмежаванне мабільнасці беларусаў, адмова выдачы візаў дзейнічае не супраць рэжыма Лукашенка, а супраць простых беларусаў. Вось гэтага быць не павінна, а ёсць санкцыі, которые маглі б пры іх ввядзенні добра і моцна ўздзейнічаць на рэжым, але, на жаль, яны не ўводзяцца. Таму слуханне з рэвізіі таго, што было зроблена, з тым, што рабіць далей, тое, што мы будзем арганізоўваць бліжэйшыя 3 месяцы. Другая рэч – гэта адукацыйны кірунак. І наша фракцыя ініцыявала стварэнне адукацыйнай камісіі. І гэта камісія, которая дапамагае і беларускім студэнтам, і беларускім выкладчыкам, і настаўнікам рэпрэсаваным інтэгравацца, знайсці працу ў еўрапейскім звязе, альбо знаходзішся ў Беларусі, знайсці онлайн-працу, лабіяваць іх інтарэсы, лабіяваць інтарэсы незалежнай беларускай альтэрнатыўнай ад рэжыма Лукашенка для рэжыма Лукашенка адукацыі. Вось гэта тое, чым будзе займацца Павел Терешкович, кіраўнік камісіі і сябра нашай фракцыі у Каардынацыйнай радзе. І трэці кірунак – гэта развіццё і падтрымка грамадзянскай супольнасці. Наша справа стварыла яшчэ ў мінулым складзе Каардынацыйнай рады працоўную групу па падтрымцы і развіцці грамадзянскай супольнасці Беларусі. Мы арганізавалі шэраг сустрэчаў з рэгіянальнымі беларускімі арганізацыямі, которые ўзніклі ўжо в эміграцыі альбо релацыравались і працягваюць сваю працу і ў Польшы, і ў іншых краінах, з тым, каб дэмакратычныя сілы ведалі іх патрэбы і маглі падтрымаць. Нам, вось, напрыклад, удалося дапамагчы адчыніць некалькі філіялаў беларускай школы в Варшаве, бясплатна прадаставілі памяшкання мэріі гэтых гарадоў у Польшы, там, па Вроцлаве, у Кракаве, і беларускія дзеткі ў гэтых гарадах могуць навучацца беларускай мове, беларускай гісторыі, беларускай культуры, карыстаючыся з бясплатнага памяшкання ў польскіх школах. Ну і таксама мы дапамагалі ўсталёўваць камунікацыі беларускіх грамадскіх арганізацый з мэрыямі, мясцовымі ўладамі гэтых гарадоў, і мы збіраемся працягваць гэтую працу. У Каардынацыйнай радзе павінна быць супраца з грамадзянскай супольнасцю Беларусі і з тымі арганізацыямі, которые развіваюць беларускую культуру за мяжой альбо ўнутры краіны, і з тымі арганізацыямі, которые бароняць палітвязняў, з беларускай моладзю, студэнцкімі арганізацыямі. Вось развіццё гэтых камунікацыйных пляцовак, каб усе заявы, усе стратэгіі Каардынацыйнай рады былі накіраваныя на падтрымку гэтых людзей, которые сёння змагаюцца за незалежнасць Беларусі, за захаванне беларускай нацыі і за мяжой і ўнутры краіны, і каб нішто Каардынацыйная рада не рабіла датычна, напрыклад, сектара культуры без парады з тымі людзьмі, якія рэальна займаюцца падтрымкай беларускай культуры. Вось арганізацыя такой супрацы цеснай, узаемадапамогі, каардынацыі ў планах фракцыі «Наша справа», і мы спадзяемся на падтрымку Каардынацыйнай рады. Мы плануем з працоўнай групы стварыць камісію і запрашаем усе ахвочыя іншыя палітычныя сілы далучацца да гэтай працы. Якая асноўная прычына сыходу з Каардынацыйнай рады лідара фракцыі «Наша справа» Розы Турарбекавай? Ну, спадарня Роза застаецца часткай нашай каманды. Увогуле, у нашай фракцыі ёсць такі прынцып. 6 чалавек прайшлі ў Каардынацыйную раду, але спіс фракцыі «Нашай справы» быў нашмат большы. І ўсе рашэнні мы стараемся прымаць з удзелам тых людзей, нават которые не трапілі ў Каардынацыйную раду. І мы спадзяемся, што з усімі гэтымі людзьмі будзем захоўваць камунікацыю, наша каманда будзе толькі расці. Ну а што датычна спадарні Розы, то яна ясна патлумачыла сама у СМІ і ў прэсе, з чым звязаны яе сыход. Сыход Розы з Каардынацыйнай рады не азначае, я ведаю гэта, я в это веру, на гэта спадзяюся, яе сыход і з публічнай дзейнасці, таму што яна вельмі
вельмі разумны і вельмі таленавіты эксперт, і у яе, я перакананы, наперадзе вялікая палітычная кар'ера, і наша фракцыя будзе яе падтрымліваць. Вы выступаеце за адмену санкцыяў супраць рэжыма Лукашэнкі ці за іх узмацнення? Санкцыі супраць Беларусі павінны быць перагледжаны, таму што многія санкцыі, которые вводзілі еўрапейскія партнёры, яны дзейнічалі не супраць рэжыма, але супраць простых беларусаў. Вельмі шмат рэчаў, которые робяцца зараз, напрыклад, закрыццё памежных пераходаў. Лукашенко, яго сям'я, беларускія алігархі, яны не ездзяць праз гэтыя памежныя пераходы. Ад гэтага пакутуюць простыя людзі, которые сёння вымушаны стаяць у чэргах па 2 сутак, каб наведаць сваіх сваякоў. У нас у Польшы знаходзіцца каля 300 тысяч беларусаў. Гэта большасць з іх палітычныя эмігранты. У іх сем'і, сваякі засталіся унутры Беларусі. Многія з гэтых людзей рызыкуюць сваім жыццём і свабодай, застаючыся ў краіне і працягваючы змагання. І сёння яны не могуць атрымаць візы. Яны не могуць попросту нормально па-чалавечы перасечы мяжу. Уводзяцца абмежаванні, которые ізалююць простых беларускіх грамадзянаў ад еўрапейскага звяза. І я персанальна, фракцыя «Наша справа» катэгарычна супраць выступае таких санкцый. А вось ёсць рэчы, которые реально дзейнічаюць супраць рэжыма. Я нагадаю, што дагэтуль ёсць транзіт нафты праз Беларусь. Ад гэтага рэжым зарабляе дзесяткі, калі не сотні мільёнаў даляраў штогод. Ніхто не кажа пра спыненне транзіту нафты праз Беларусь. Калі спыненне транзіту нафты ніяк бы не адлюстравалася б на простых беларусах, а вось для рэжыма гэта было б вельмі балюча. Мы бачым апошні прыклад. Польскі ўрад сказаў пра тое, што ён хоча спыніць транзіт тавараў па чыгунцы праз Беларусь. Толькі адна пагроза гэтай санкцыі ўжо прымусіла беларускі рэжым у разы зменшыць ціск імігрантаў нелегальных на памежжу паміж Польшай і Беларусі. А таксама мы бачым, што рэжым пачаў выпускаць беларускіх палітвязняў. Толькі пагроза гэтай санкцыі. Вось гэта санкцыя магла быць дзейсная. А тыя санкцыі, которые дзейнічаюць не супраць рэжыма, але простых беларусаў, безумоўна, павінны быць перагледжаны. Асабліва гэта датычна мабільнасці, працоўныя візы, магчымасць вучыцца, магчымасць працаваць, магчымасць весці бізнес і вандраваць у еўрапейскі звяз. Это тое, што дробіць нашу нацыю бліжэй да еўрапейскага звяза, тое, што набліжае і ўмацоўвае нашу незалежнасць. Бо альтэрнатыва Европе ёсць толькі Расія. І еўрапейскі звяз не павінен сёння усталёўваць жалезную заслону паміж Беларусю і ЕС. Таму асноўны пасыл, асноўны лозунг нашай фракцыі гэта не жалезныя заслоне паміж простымі грамадзянамі і еўрапейскім звязам. І гэта адзін з нашых прыярытэтаў працы. Ці не лічыце вы, што санкцыі еўразвяза ўводзяцца ў першую чаргу за саўдзел у вайне супраць Украіны імігрантаў, якіх з 2021 года рэжым Лукашэнкі арганізоўвае для адпраўкі на мяжу з еўразвязам? Як вы лічыце, беларуская апазіцыя мае ўплыў на гэтыя працэсы? Санкцыі еўрапейскага звязу і Злучаных Штатаў супраць Беларусі вводзяцца по розных причинах. За посадки самолета Ryanair, за де-факто соудзела Беларусі ў вайне супраць Украіны на баку Расіі. Але, на жаль, вельмі часта гэтыя санкцыі вводзяцца проста фармальна. Прынцып, па якім яны вводзяцца, мусіць быць перагледжаны, таму што ёсць санкцыі, я ўжо назваў іх, ёсць тыя рэчы, которые сапраўды маглі б моцным ударам быць по рэжыму Лукашэнку, але чамусьці яны пра іх амаль зусім ніхто не кажа. А вось вводзяцца нейкія сімвалічныя санкцыі, гэта падобна на тое, на палітыканства проста, таму што вельмі часта людзі розныя паўсюль, і вельмі часта палітыкі вводзяць санкцыі, як, напрыклад, візавае абмежаванне альбо зачыненне памежных пераходаў, которые проста наўпрост б'юць па простым беларусам. І ніяк абсалютна рэжыму Лукашэнка не шкодзяць, але наадварот яму дапамагаюць. Давайте падумаем, каму выгадна, калі беларусы не будуць ездзіць в Европу купляць там тавары. Безумоўна, гэта выгадна рэжыму Лукашэнка, таму што больш тавараў будзе купляцца ў Беларусі. Каму выгадна, што менш беларусаў будзе вучыцца ў Европе, а больш будзе вучыцца в Расіі. Безумоўна, гэта выгадна Пуціну, таму што Пуцін хоча акупаваць нашу краіну і хоча, каб беларусы былі прывязаны на 100% да Расіі. Таму вось гэта, я б не назваў гэта нават санкцыямі, я б назваў гэта сімвалічнымі дзеяннямі, непрадуманымі абсалютна, которые шкодзяць беларускаму народу. Гэта не санкцыі супраць рэжыма, гэта санкцыі супраць беларускага народу, гэта дыскрымінацыя беларусаў па прынцыпу грамадзянства. Гэтага быць не павінна, і Каардынацыйная рада і разам з іншымі дэмакратычнымі структурамі павінна выступаць супраць такіх рэчаў, а адначасна шукаць тыя рэчы, которые і тыя санкцыйныя
пункты, которые будут небяспечныя менавіта для режима і Лукашенко, і Путина. Ці лічыце вы праблемай забарону еўразвязам секонд-хендаў? Ці ўсё ж такі асноўнай праблемай з'яўляецца нізкі ўзровень заробкаў у Беларусі, з-за чаго простыя беларусы не могуць сабе дазволіць купіць новыя рэчы? Но вось ёсць два прыклада абсолютно безглуздых санкцый, которые можно привести. Напрыклад, это забарона на ввоз люксовых авто у Беларусі і в Россию. Я бы назваў гэта санкцыі з боку Еўразвяза таким чынам: падтрымаем кітайскі аўтапром. Потому что, калі, вот уявіце, калі бізнесоўцы альбо там розныя людзі не купляюць еўрапейскія аўтамабілі, не трацяць свае заробленыя там унутры России ці Беларусі валюту і грошы, каб яны ішлі в Европу, то гэтыя ж аўтамабілі яны будуць купляць у Китая, таксама аўтарытарная дзяржава, которая на тэрыторыі которой ёсць нават канцэнтрацыйныя лагеры, мы все гэта ведаем, і такім чынам падтрымліваецца і кітайскі аўтапром, і расійскі аўтапром, там, і тыя заводы по вырабу замежных аўтамабілей, которые нават режим Лукашенко дзейнічае. Таму такія санкцыі насамрэч не з'яўляюцца санкцыямі, а з'яўляюцца падтрымкай режима. Тое самае можна сказаць пра забарону ввозу секонд-хенда. Я бы сказаў, што вось гэта рэч нават мяжуе на мяжы з неразумнасцю і цынізмам, тому што секонд-хенд купляюць звычайна бедныя людзі. І то Лукашенко не ходзіць в секонд-хендзе, яго сям'я не апранаецца, яны апранаюцца в новыя адзенні. Я перакананы, што эта санкцыя іх ніяк не закране. Але от для простых беларусаў вопратка з еўразвязу нават секонд-хенда яна застанецца недасяжная. Яны вымушаны будуць купляць тыя рэчы, которые экспартуюцца з России. І это значыць, што беларусы стануць вымушана папаўняць расійскі бюджэт, і гэтыя грошы будуць ісці на расійскія ўзбраенне, будуць ісці на падтрымку беларускага рэжыма, таму што у Беларусі таксама ёсць вытворчасць там адзення, ёсць вытворчасць, лёгкая прамысловасць, вельмі неякасная, але простыя беларусы вымушаны будуць купляць вось гэтыя рэчы, вырабленыя рэжымам, і адпаведна нашмат больш грошай рэжым атрымае ў свой бюджэт. Таму гэта санкцыя накіравана канкрэтна, то есть яе дзеянне накіравана на де-факто на падтрымку беларускага рэжыма. Хаця, магчыма, тыя людзі, которые вводзілі гэтыя санкцыі, пафас быў такі, што мы вось фармальна вводзім санкцыі супраць рэжыма Лукашенко, а рэальна гэта санкцыя дзейнічае ў падтрымку. Вось такіх прыкладаў можна прыводзіць больш. Ёсць санкцыі, которые наносяць шкоду ў экспарце лекаў еўрапейскіх, замежных лекаў у Беларусь. І гэтыя лекі купляюць таксама простыя грамадзяне. Калі замежных лекаў стане менш в аптэках, альбо кошт на іх будзе больш, ад гэтага перадусім будуць пакутаваць простыя беларусы, таму што у беларускіх алігархаў, зноў-такі, у чыноўнікаў рэжыма, у тых, хто зарабляюць сёння мільёны, у іх не будзе ніколі праблем ні з вопраткай, ні з рэчамі, ні з аўтамабілямі. Гэтыя праблемы будуць у беларускага народа. І я ўжо назваў тыя дзейсныя санкцыі, которые сапраўды былі балючымі для рэжыма, яны вядомыя, гэта транзіт тавараў па железной дорозе, гэта транзит нафты праз Беларусь, которые купляюць нафту, которую купляюць краіны Еўразвяза. Вось пра гэтыя санкцыі чамусьці ніхто не кажа, і пра гэта таксама трэба гаварыць. Калі вам спадабалася гэта інтэрв'ю, то абавязкова пастаўце падабайку і напішыце вашы пытанні ў каментарах, і мы абавязкова запытаем іх у Віталя Рябашэўскага ў наступны раз. Усім дзякую, хто глядзеў нас. Да пабачэння!